Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння мы, як і заўсёды, падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Алесік вырашыў нас пачаставаць лімонамі. Мне не трэба такіх пачастункаў. А чаму так, Кася? Ты ж любіш пачастункі? Такія не люблю. Яны зусім не смачныя, бо вельмі кіслыя. А вы ведаеце, сябры, чаму лімоны кіслыя? Не ведаем. Раскажы. Абавязкова! У лімонах ёсць асаблівыя рэчы, арганічныя кіслоты. І таму яны такія кіслыя. Так, калі мы адкусваем лімон, то гэтыя кіслоты дзейнічаюць на нашы смакавыя рэцэптары, і нам здаецца, што ён кіслы. А навошта тады яны існуюць, калі яны такія кіслыя? Як гэта навошта? Лімоны, сябры, вельмі карысныя. А за кошт чаго яны карысныя? У лімонах вельмі шмат вітаміна С. А навошта нам патрэбны гэта вітамін? Ох, ён дапамагае не хварэць, быць бадзёрым. Таму, калі вы часам захварэлі, то лімон можа дапамагчы вам хутка паправіцца. Ну і ну. А што яшчэ можа гэты лімон? Лімонны сок яшчэ дапамагае нашым жывоцікам і ўмее знішчаць шкодных мікробаў. Вось гэта лімончык. А таксама лімонамі могуць карыстацца гаспадыні ў побаце. Можна пра гэта расказаць падрабязней? Сокам лімона можна адмыць бруд або налёт у чайніку. Які ён добры дапамагаты? А хто ведае, дзе вырошчваюць лімоны? Радзіма лімона – далёкая Індыя і Кітай. Там яны растуць на дрэвах, як у нас яблыкі. А лімоны заўсёды маленькія ці ёсць вялікія? Існуюць і вялікія лімоны. Напрыклад, самы цяжкі лімон у свеце важыў амаль 5,5 кілаграмаў. О, я б такі вялікі лімон не з'ела. І ўвогуле, я больш люблю салодкае. А вось табе яшчэ адзін цікавы факт. Калі з'есці лімон, а пасля паспрабаваць штосьці салодкае, то яно здасца нясмачным. Як гэта? Салодка нясмачным? Чаму? А ўсё таму, што лімон на некалькі хвілін адключае смакавыя рэцэптары. Ну і ну. Які ён цікавы, гэты лімон. Вельмі. А вы любіце піць чай з лімонам? Я вельмі люблю. І я таксама. Ну вось. А з лімонаў робяць не толькі чай, але і эфірны алей для духоў і нават лекі. Нішто сабе? Ты нас вельмі здзівіў, Лесік. Я спадзяюся, што нашым гледачам таксама было цікава. Вядома, вельмі цікава. А зараз прапаную вам яшчэ штосьці цудоўнае. О, гэта ты пра што? Давайте паглядзім цікавы мульцік. Я не спыняюся здзіўляцца таму, якія незвычайныя жывёлы і птушкі жывуць на нашай планеце. А я вельмі люблю даведвацца пра штосьці цікавае з іх жыцця. Калі ласка, запрашаем цябе і ўсіх нашых гледачоў уладкоўвацца і уважліва глядзець на экран. І ўсё запамінаць. Ведаеце, а у птушак і жывёл, як і ў чалавека, ёсць свой характар. Несумненна, вось, напрыклад, сланы вельмі добрыя. Так, а арлан белахвост вельмі агрэсіўны. Так, Кася, але гэтай птушцы неабходна быць такой. Арлан белахвост ахоўвае сваю тэрыторыю і не любіць, калі хтосьці яму перашкаджае. Таму ён выглядае вельмі грозным. А яшчэ, Лесік, я ведаю, што арлан белахвост цудоўны лятун. Ён здольны знаходзіцца ў паветры гадзінамі, каб адшукаць сабе ежу. Лесік, а ты ведаеш, што арлана белахвоста яшчэ называюць марскім арлом? Так, гэта таму, што ён часта жыве каля мора? І не толькі каля мора, таксама каля рэк і азёраў. Знаходзіцца побач з вадаёмамі гэтым птушкам вельмі падабаецца. Таму арланы яшчэ і добрыя плыўцы, але плаваюць яны не часта, а толькі ў выпадку неабходнасці. Часцей за ўсё тады, калі трэба злавіць здабычу ці перабрацца на другі бераг. Яшчэ арлан птушка, якая любіць вышыню. Дакладней, вельмі любіць. Таму сваё гняздо будуе часцей за ўсё на высокіх дрэвах альбо на скалах. І карыстацца адным гняздом ён можа шмат гадоў.
Арлан Белахвост вельмі разумная птушка. Напрыклад, ён прыдумвае сабе прылады для палявання. Дзеля гэтага бярэ галінкі дрэў. Ці проста ловіць потокі ветру, каб лятаць і пры гэтым эканоміць энергію. Яшчэ ў арлану добры зрок. І ніякія акуляры не патрэбны. Арлан бачыць вельмі далёка. Нават чалавек не можа пахваліцца такім вострым зрокам. А гэта птушка можа. А ці магчыма сустрэць гэту птушку у нас у Беларусі? Магчыма, але гэта сустрэча табе не спадабаецца. Агрэсіўны характар арлана не дасць табе з ім пасябраваць. Ну, пра гэта я ўжо ведаю. Таму пры сустрэчы блізка падыходзіць не буду. На усялякі выпадак. Так што не будзем перашкаджаць арлану Белахвосту, а лепш пажадаем яму высокага палёту. Дзякуй за цікавае знаёмства. А зараз самы час запрасіць усіх на мультфільм. Глядзім, сябры! Вы толькі паглядзіце, якое цудоўнае надвор'е на вуліцы. Ой, так прыгожа! Лесик, а может, ты нам расскажешь про штосьці прыгожае? Так, я вам раскажу про самый вялікі кветкавы парк у свеце. Нічога сабе! Ой, кветачкі я люблю! Самый вялікі сад кветак завецца сад цудаў і знаходзіцца у Дубаі, у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Ой, якая прыгажосць! А якога ён памеру сад цудаў? Яго плошча 72 тысячы квадратных метраў. Гэта як 10 футбольных палёў. Якія памеры? А колькі там кветак? Там расце каля 150 мільёнаў кветак. Калі лічыць па адной кветачцы ў секунду, то спатрэбіцца каля 5 гадоў. А дарожкі, па якіх можна гуляць, цягнуцца ажно на 4 кіламетры. А я вось задумалася, кветак так много, а як іх паліваюць? Кветкі паліваюць не зверху, а пад зямлёй. Вада трапляе проста да каранёў праз спецыяльныя трубачкі. А кветкі можна рваць і рабіць букеты? Такое рабіць нельга. А чаму? У парку ёсць такое правіла. Нельга садзіцца на траву і рваць кветкі. Імі можна толькі любавацца і фатаграфаваць. Паглядзець на такое цуда таксама хацелася б. А ён працуе ўвесь год? Парк працуе толькі ў прахалодную пару, з кастрычніка па май. Улетку, калі сонца вельмі пячэ, сад зачыняюць, каб кветкі не згарэлі ад гарачых промняў. А ў парку толькі кветкі ці ёсць яшчэ штосьці цікавае? Ёсць! Побач з кветкамі жывуць тысячы матылькоў. Для іх пабудаваны асобны дом з кандыцыянерам, дзе можна паназіраць, як яны пырхаюць. Вельмі прыгожа. Немагчыма вачэй адвесці. Вельмі, вельмі. Згодны з вамі. Парк вельмі прыгожы і цікавы. А што яшчэ цікавае ты нам можаш прапанаваць? Паглядзець мульцік. Давайце паглядзім. Надышоў час развітвацца. Але давайце не будзем сумаваць. Мы хутка сустрэнемся зноў. Даведаемся шмат чаго цікавага. І абавязкова паглядзім любімыя мультфільмы. А вам жадаем, каб гэты дзень прайшоў лёгка і весела. Давайте нагадаем, калі і дзе мы сустрэнемся ў наступны раз. Як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Уху!